Падзеі 2020 года паводле Бычка сталі сур'ёзным выпрабаваннем для ўсяго дзяржаўнага апарату. Але, маўляў, следчыя вытрымалі гэты ціск і выканалі свой абавязак. Сярод дасягненняў следчага камітэту ён адзначыў стварэнне інстытуту спецыяльнага вядзення і крымінальны пераслед тых, хто з'ехаў з Беларусі, а таксама працу дзеля канфіскацыі маёмасці і даходу вінаватых. Каб быць гатовымі перадухіліць магчымыя пратэсты, 28 траўня сумесна з расійскімі калегамі следчы камітэт правёў вучэнні. На палігоне Белая Лужа ў Менскай вобласці прайгравалася сітуацыя ўзброенага захопу населенага пункту і яго наступнага вызвалення. Паводле Бычка расійскія ўдзельнікі вучэнняў мелі рэальны баявы досвед. Што да мірных пратэстаў у Беларусі ў 2020 годзе, то летась выйшаў тэрмін прыцягнення за ўдзел у іх паводле народнага 342 артыкулу крымінальнага кодексу. Але ў следчых усё яшчэ застаецца магчымасць заводзіць крымінальныя справы паводле 293 артыкулу масавыя беспарадкі. Там тэрмін даўніны складае 10 гадоў. У нашай студыі з'явіўся Валентин Стефанович, праваабаронца з праваабарончага цэнтру «Вясна», былы палітвязень. Добрый вечар, спадар Валентин. Добрый вечар. Ці вы верыце у гэтую статыстыку, у гэтыя словы, якія агучваў старшыня следчага камітэту? Ну, мне падаецца, ён выдае жаданае за тое, што мы маем насамрэч. Я не думаю, што сапраўды ўсім удзельнікам тых падзеяў была дана прававая ацэнка. То есть, я так разумею, маецца на ўвазе і крымінальны пераслед, і адміністратыўны пераслед. Таму што мы памятаем, што ў Менску аднамаментна выходзіла на вуліцы больш за 100 000 чалавек. То есть это азначае, што больш за 100 000 чалавек мусілі б зараз быць пакараныя за ўдзел гэтых дэманстрацыях. Але мне падаецца, што тут цікава, в прынцыпе, сама гэтая заява і як яе ацэньваць, з якога пункту гледжання. Ці гэта ўжо заява на тое, што мы ставім кропку і, маўляў, мы ўсіх знайшлі, ўсіх пакаралі, і такім чынам перагортваем гэтую старонку, і мы гатовыя да далейшых нейкіх там дыялогаў і так далей. Альбо, можа быць, это просто такая справаздача сілавікоў аб прадзеленай рабоце паспяховай. Магчыма, таксама, што чакаюць у Менску Джона Коула, і трэба паказаць, што мы ўжо з тэмамі палітвязняў закрываем. 20-й год для нас пройдзеная старонка. Разам з тым рэпрэсіі працягваюцца, затрыманне працягваецца, спадар Валентин. Замест 342 артыкулу цяпер часамі следчыя пачынаюць справы па 293 артыкулу. Масавыя закалоты. Бо па першым гэтым, па народным артыкулу, ўжо тэрмін даўніны мінае. 5 гадоў, ўжо 6 год. А чым яны адрозніваюцца? У якіх выпадках могуць распачаць крымінальную справу па 293 артыкуле? Ну, з таго, што я назіраў там, у месцах пазбаўлення волі, падыход такі, што 342 в асноўным выкарыстоўвалі так званыя, як іх называлі, пешаходы. Дастаткова была фотаздымка чалавека на праезнай частцы падчас гэтых сходаў, і яго прыцягвалі да крымінальнай адказнасці, таму што ён супольна з іншымі перашкаджаў руху транспарта, блакаваў працу установаў, якіх там гандлёвых і так далей. 293 в асноўным выкарыстоўвалі, калі людзі здзяйснялі больш нейкія актыўныя дзеянні. Гэта, як правіла, удзельнікі сутыкненняў з міліцыяй, удзельнікі пабудовы барыкадаў нейкіх, такого кшталту дзеяння, ўжо кваліфікаваліся як менавіта ўдзел у масавых беспарадках. Гэта ўжо больш цяжкі артыкул, і сапраўды там тэрміны даўніны большыя. Але я па маіх назіраннях сказаў бы так, што непасрэдных удзельнікаў акцыяў зараз усё меней і меней ўжо там знаходзіцца. Апошнія людзі, якія прыязджалі ў калоніі, гэта былі ў асноўным людзі, якія траплялі за данаты, за тое, што аказвалі дапамогу іншым вязням, пераводзілі грошы нейкія, калі людзі знаходзіліся ў турмах. Вось такіх людзей зараз ужо пераследуюцца, непасрэдных удзельнікаў тых падзеяў. А як вы думаеце, чаму ўсё-такі вырашылі не працягваць тэрмін даўніны? Ну, напрыклад, ўсё ж такі, вяртаешся ты там з-за мяжы, ўзялі ў цябе тэлефон, знайшлі фотаздымак з 20-го году. Ну, як тут крыміналку не прышыць? Ну, я бы тут перасцярог людзей ад такога стаўлення, што, маўляў, тэрміны даўніны скончыліся, я магу зараз спакойна паехаць. Ну, па-першае, тэрміны даўніны прыпыняюцца, калі чалавек скрыўся ад органу крымінальнага пераследу. То есть, калі ён ведаў пра ўзбуджаную крымінальную справу і з'ехаў, то ў такім разе крымінальныя тэрміны проста прыпыняюцца і аднаўляюцца пасля ягонага затрымання. То есть, яны як бы дзейнічаюць, можна сказаць, толькі ў спячым рэжыме такім. А па-другое, зараз улада вельмі актыўна выкарыстоўваць так званыя антытэрарыстычныя, антыэкстрэмісцкія артыкулы. То есть, гэта каментары ў інтэрнэце, які захоўвае як бы ту гісторыю
гэта нейкія пераводы грошай на нейкія арганізацыі дапамогі кшталту by Hell, by Soul. І тут уже не важна, калі мы это рабілі. Яны прымяняюць закон заднім числом, то есть калі чалавек это рабіў, это еще не было экстрэмісцкай арганізацыі, праз 2 гады ее таковой призналі, а чалавека все адно прыцягваюць да адказнасці. Бычак таксама заявіў, што вось беларускія следчыя адпрацоўваюць алгарытмы дзеянняў, зацытую, ва ўмовах максімальна набліжаных да баявых дзеянняў разам з расійскімі калегамі. Нават там правялі рэпетыцыю, як яны захопліваюць, хтосьці захоплівае гарадок, і вось яны вызваляюць. Чаму праз 6 гадоў працягваецца гэты вось страх сістэмы перад пратэстамі? Ну, просто логіка тут звычайная, як бы моц уздзеяння спараджае моц супрацьдзеяння. Падзеі 2020 года яны былі экстраардынарнымі ў гісторыі Беларусі. Такога не было дагэтуль. І я магу тут з поўнай адказнасцю пра гэта сказаць, таму што я памятаю этой падзеі там еще з 90-х гадоў. Гэта немагчыма параўнаць ні з чым. Вось, таму ўлады, канешне, перапалохаліся такіх падзеяў. Я думаю, што гаспадар Лукашенко перажыў асабіста вельмі вялікі стрэс. Ну, калі цябе пасылаюць на заводзе там вядомым накірунку, это ж не здараецца кожны дзень. Я думаю, што, можа быць, ён думаў, што яго ўсё яшчэ любяць, а тут аказваецца вось так. Але вы заўважылі, што апошнім часам вось гэтыя вучэнні мус увесь час праводзіць па разгону пратэстаў. Гэта ж, ну, звыкла было ў нас звязана з тым, што набліжалася нейкая выбарчая кампанія, так? І тады ўлады меркавалі, што патэнцыйна могуць людзі пратэставаць. Зараз такіх ніякіх, ну, перадпасылак няма. Ці ўсё ж такі ёсць? Ну, мне на гэта, мабыць, цяжка адказаць, таму што я не быў дома апошнія 5 гадоў, і, на жаль, так атрымалася, што я домой не вярнуўся. Вось. І якія настроі зараз у беларускім грамадстве, як бы, не будучы ў краіне, троху цяжка сказаць, ты не адчуваеш гэтага, няма адчування. Але я думаю, што ўлады перастрахоўваюцца ў любым выпадку, таму што яны разумеюць, што сацыяльнага кантракта больш няма. То есть он уже не працуе. І утрымаць сітуацыю можна толькі за кошт страха, сілы і так далей. А вось тое, што зараз адбываецца вакол стасункаў паміж Кіевам і Менскам, вось гэта сітуацыя, калі ультыматум Владзіміра Зеленскага, шмат каго, можа быць, там натхніў, што нейкія перамены ў Беларусі, маўляў, могуць быць, што яны, прынамсі, могуць паспрыяць гэтаму. Ці вось гэты палітычны чыннік таксама можа ўплываць на адчуванне таго, што беларусы могуць выйсці нейкім чынам супраць Лукашэнкі, супраць дыктатуры. І вот улады такім чынам ужо рыхтуюць як бы сілавікоў на тое, каб гэтыя пратэсты падаўляць. Верагодна, таму што такого кшталту падзеі, як некія баявыя дзеянні, гэта заўсёды такая турбулентнасць вялікая геапалітычная, і ніхто не можа з дакладнасцю сказаць, як павернецца сітуацыя ўнутры краіны. Канешне, не хацелася б такога развіцця падзеяў, таму што я асабіста ў страшным сне не хачу бачыць тое, што Беларусь прыйдзе вайна. Вось. Але ўлады адчуваюць сябе няпэўна, гэта адназначна. І мы бачым гэта па рэакцыі Лукашэнкі на той жа ультыматум Зеленскага, і ён разумее сам тое, што гэта не лепшае развіццё падзеяў, калі такое пачнецца. Для яго асабіста. Разам з тым, вязні застаюцца ў беларускіх вязніцах. Вось па дадзеным на сённяшні дзень 852 чалавека, паводле дадзеных праваабарончага цэнтру «Вясна». Алесь Бяляцкі кажа, што не менш за 100 000 чалавекаў беларусаў прайшлі праз рэпрэсіі, і што самае цяжкае зараз у гэтай сітуацыі, пакуль чакаюць наступнага прыезду амерыканскіх прадстаўнікоў у Менск, каб гэтыя перамовы маглі прывесці да чарговага вызвалення. У Беларусі і так вядома, што гэтыя турмы ўсе катавальні, але ў такія спякотныя дні асабліва, то бок гэта такая праблема, якая стаіць сёння перад нашымі вязнямі, бо знаходжанне за кратамі ў такія спякотныя дні, як зараз, сапраўды з'яўляюцца вельмі страшнымі, і ёсць сведчанне былога палітвязня Ігора Лосіка. Давайте яго паслухаем і вернемся да нашай размовы. Год таму гэтымі днямі я знаходзіўся ў СІЗА КДБ. Умовы ў камерах амерыканкі ў спякоту вам проста не перадаць. Душагубка, гэта яшчэ мякка сказана. У 4-мясцовай камеры нас было 7. На вуліцу адчыненая толькі невялікая фортачка. У калідор адтуліна для вентыляцыі заробленая. У камеры па адчуваннях градусаў 40. Прыбіральні няма, стаіць вядро, якое ў такую спякоту проста фаніць, як графітавы стрыжань на ЧАЭС. У нашай першай камеры
вада з крана амаль не цячэ. Але нават калі і цячэ, то намагаешься часта кранам не карыстацца, таму што пачынаюць цячы сцены. Кіпяцільнікам для гарбаты мы проста перасталі карыстацца, таму што уключыш адзін раз, на падлозе лужыны ад кандэнсату. Ды і памыцца, як на іншых сезах, хаця б на прыбіральні немагчыма, прыбіральні няма. Людзі страчваюць прытомнасць, пачынаюцца праблемы з сэрцам. Праз гэтую сітуацыю адміністрацыя дазволіла ставіць у камеры вентылятар, які, не сказаць, каб моцна мяняў сітуацыю. Проста ганяе ў радыусе метра гарачае паветра і ўсё. Ты больш спадзяешся, што дазволяць яго пакідаць уключаным на ноч. Але раптам прыходзіць загад. На ноч разеткі выключаюць праз пажарную бяспеку. Спаць абсалютна немагчыма, прасціна прыляпае да цела. Усё цячэ, усё смярдзіць, усе стогнуць. Сапраўдны рассаднік туберкулёзу. Такая сітуацыя ў камеры пачынаецца прыкладна, калі тэмпература на вуліцы градусы 22 і вышэй. Спадар Валентин, ваш асабісты вопыт пацвярджаецца гэтымі словамі Ігора Лосі? Безумоўна, такого кшталту спёка, як і холод, вельмі цяжка пераносіцца ў месцах пазбаўлення волі. Я амаль 2 гады правёў у Сезана Валадарскага. Умова там, канешне, трошечку лепей, чым апісвае спадар Лёсак в СІЗО КДБ, таму што там прыбіральня была. У адрозненасці за КДБ. Але спёка, гэта сапраўды вельмі цяжкае выпрабаванне, няма паветра, няма чым дыхаць. Вентылятары ў нас ён быў дазволены, але сапраўды ён проста ганяе вот это вот гарачае спякотнае паветра па камеры, і ты проста не маеш нікуды магчымасцю падзецца. Ты проста там знаходзішся, і это вельмі цяжка сапраўды. Нейкія міжнародныя арганізацыі, якія маюць ўсё ж такі магчымасць зазіраць у гэтыя турмы і якія могуць перадаць інфармацыю, у тым ліку праваабаронцаў, фіксуюць такія выпадкі цяпер? Ці гэта ў асноўным праз сведчанне былых палітвязняў, якія проста не могуць ніяк паўплываць на гэтую сітуацыю? В асноўным, канешне, гэта сведчанне былых палітвязняў, таму што патрапіць прадстаўнікам незалежных міжнародных структураў праваабарончых у нашу пенітэнцыярную сістэму фактычна немагчыма на сёння. Як і ўнутраным праваабаронцаў, якіх і няма зараз у Беларусі. Ёсць так званыя наглядальныя камісіі пры управленнях юстыцыі аблвыканкамаў, але мы все разумеем, што гэта проста такі дэкаратыўны орган, які ўваходзіць розныя кшталту ветэраны, там, труда, МВД или еще чагосьці. Я, дарэчы, за весь час знаходжання в этой сістэме я іх і не бачу ніводнага разу. Яны ні на што не ўплываюць і не збіраюцца ні на што ўплываць. Таму натуральна, што ўсе сведчанні мы атрымліваем ад першых, як кажуць, вуснаў саміх вязняў, якія там былі, якія ўсё гэта прайшлі. Потому что сістэма застаецца закрытая для грамадскага кантролю. Спадар Валентин, і вось калі вяртацца да гэтых лічбаў, агучаных праваабарончым цэнтрам «Вясна», прынамсі нобелеўскім лаўрэатам Алесем Бяляцкім, не меней за 100 000 беларусаў з 2020 года прашло праз рэпрэсіі. Ініцыятыва «Белпол» увогуле падае 500 000. На што абапіраюцца праваабаронцы, калі называюць такія лічбы? Сапраўды ўражваюць яны? Тут трэба разумець, што пераслед ён рознага кшталту і рознага характару. Калі мы гаворым пра крымінальны пераслед, то не менш больш 4000 чалавек атрымалі статус палітычных зняволеных за гэты час. То есть это якія людзі, якія знаходзіліся ў месцах пазбаўлення волі нейкі перыяд часу ці знаходзяцца зараз. Агулам больш за 8 000 былі фігурантамі крымінальных спраў. Але калі мы бярем разам з адміністратыўнымі арыштамі за гэты перыяд, звальненнем з працы, ператрусы і некага кшталту іншы ціск на людзей, то в прынцыпе гэта можа сягаць да 100 000, я лічу, это абсалютна такая, можа быць і неполная лічба. Тут трэба сказаць, што маштабы рэпрэсій на сённяшні дзень такія, што мы нават не можам дакладна палічыць іх. В адрозненне ад папярэдніх гадоў, калі мы сапраўды там адсочвалі кожнага чалавека, лёс кожнага чалавека, то зараз мы далёка не ўсё ведаем, скажем так. Чаму ўлады не зацікаўлены ў спыненні рэпрэсіяў? Мы пакуль што нават, кажучы пра амерыканскі трак, гэтага не назіраем. До беларускім уладам, мне здаецца, калі яны сапраўды сур'ёз жадаюць размаўляць пра зняццё санкцыяў, трэба дэманстраваць нейкі прагрэс. А прагрэс дэманструецца толькі пры абнуленні спісаў палітвязняў і адсутнасці такавых у турмах в прынцыпе. Таму мы казалі і кажам пра тое, што недастаткова толькі вызваляць адных палітвязняў і сядзіць на іх месца іншых. Трэба спыніць рэпрэсіі цалкам. Трэба, каб было проста
0 палітвязнів у турмах. Нам непрымальна наяўнасць хаця б аднаго чалавека у вязніцы па палітычных матывах. Чаму беларускія ўлады пакуль гэтага не робяць? Ну, напэўна, яны яшчэ не зусім усвядомілі цяжары тых санкцый, я так разумею. Мабыць, няма палітычнага жадання, каб пазбавіцца ад гэтых санкцыяў. Іншага я не разумею, чаму яны так не робяць. Я іншую разумею сітуацыю. Тое, што агучваў прадстаўнік следчага камітэту пра паспяховасць там сваёй працы і так далей, тое, што менавіта на страху і на рэпрэсіях трымаецца сённяшні рэжым палітычны. І ім страшна адпусціць эту сітуацыю. Яны не ведаюць, што гэта будзе потым далей. І яны баяцца вярнуцца да тых часоў, калі... Яны фактычна не кантралявалі ўжо сітуацыю. Так, ну, яны яе кантралявалі, але яны баяцца зараз мінімальна некага плюралізма, некай свабоды там, в тых жа сродках масавай інфармацыі, любой свабоды, любой праяўленне, яны яе баяцца. Хоць это культура, хоць это СМІ, хоць некая іншая сфера.